Не проста адпачынак, а шанец вярнуцца да жыцця. Беларуская ініцыятыва прапануе незвычайны праект «Рэтрыт», то бок з ангельскай мовы аднаўлення, адпачынак на Канарскіх выспах для жанчын, якія прайшлі праз палітычнае зняволенне. Арганізатары кажуць, што гэта не пра турызм, а пра рэабілітацыю фізічную і псіхалагічную. Ініцыятаркай праекту сталася Наталя Калегава, кіраўніца дабрачыннай арганізацыі «Дапамога» у Вільні. Яна ўжо некалькі гадоў дапамагае беларускім палітычным эмігрантам і былым вязням. Ідэя рэтрыту з'явілася пасля асабістага досведу, калі, паводле яе слоў, менавіта Канарскія астравы дапамаглі аднавіць Наталі здароўе і псіхалагічны баланс. Першая група каля 20 жанчын мае правесці на востраве месяц. В праграме не толькі адпачынак, але і праца з псіхолагам, ёга, магчымасць жыць у спакойным рытме і паступова вяртацца да звычайнага жыцця пасля турмы і вымушанай эміграцыі. Агульны кошт праекту каля 20 000 еўраў. Гэта арэнда жытла, авіябілеты, харчаванне і лагістыка. Частку сродкаў укладваюць самі арганізатары, астатняе ахвяраванні. Арганізатары падкрэсліваюць, гаворка ідзе пра людзей, якія перажылі сур'ёзны стрэс і дагэтуль адчуваюць наступствы зняволення. І для іх гэта не раскоша, а неабходнасць. Былая палітзняволеная Паліна Шарэнда-Панасюк адна з першых, хто адгукнуўся на ідэю рэтрыту для былых палітзняволеных. Паводле арганізатараў, менавіта такія ініцыятывы дапамагаюць зрабіць першы крок да аднаўлення і вяртання да жыцця пасля цяжкіх выпрабаванняў. Паліна Шарэнда-Панасюк ужо зараз у нашым эфіры, былая палітзняволеная сябра грамадзянскай кампаніі «Еўрапейская Беларусь». Добрый вечар. Добрый вечар. Добрый вечар. Спадарня Паліна, раскажыце, калі ласка, падрабязней вось пра гэты праект, які ініцыявала дапамога.com. Што гэта мае быць? Наталя Калегава прапанавала мне, што вось ёсць такая ідэя, каб арганізаваць для жанчын, якія прайшлі праз лукашысцкія канцлагеры, такі адпачынак. Бо гэта сапраўды не проста адпачынак, таму што кожны, хто зразумела, што жанчыны, якія ўжо не знаходзяцца ў Беларусі, выехалі, яны так ці інакш атрымлівалі дапамогу. Вось, але гэта былі нейкія індывідуальныя там пакеты, яшчэ штосьці. А гэта адпачынак, такі вось рэтрыт будзе ў групе. Мы як бы плануем, ведаце, такое адлюстраванне таго побыту, які нас прымушалі, які нам навязвалі ў гэтых калоніях з усімі гэтымі залюстроўем. Таго нельга. А тут мы зноў будзем у гэтай групе, і вось мы будзем пераадольваць гэты досвед. І я бы хацела, канешне, вялікі дзякуй сказаць Наталі за гэтую ініцыятыву. Гэта сапраўды вельмі важная. Ну і па-другое, што беларусы, яны не разбалаваны, скажем так, выездамі у звычайныя беларусы, асабліва людзі, якія займаліся палітыкай у Беларусі. Яны зведавалі толькі рэпрэсіі, фактычна зведавалі, і тое на працягу шмат гадоў. І гэта вельмі фантастычная мажлівасць пабыць у цудоўным месцы і заадно пралікаваць як цела, так і душу, таму што сапраўды гэта будзе лекаванне душ знявечаных у гэтых жорсткіх умовах канцлагероў. Паліна, а як будзе фармавацца група? Пытаюся гэта з-за таго, што, калі ввогуле гаварыць пра дапамогу палітвязням, здавалася б, высакародная, шляхетная справа, тут не можа быць ніякіх пытанняў, але ўсё роўна заўсёды ёсць пакрыўджаныя, камусьці далі больш, камусьці менш, камусьці ввогуле не далі, кагосьці не заўважылі і так далей. Вось, ці не баіцеся, што вось і ў гэтым праекце зноўку пачнецца вось гэта старая непрыемная шарманка, ці ёсць нейкі механізм, як пазбегнуць гэтых крыўдаў, канфліктаў, хаця б на этапе фармавання групы? Па-першае, гэта пілотны праект, як падкрэсліла Наталя, і па ходу арганізацыі гэтага праекта будуць, так бы мовіць, атладжвацца механізмы, як гэта арганізоўваць, каго набіраць. На сённяшні момант гэта ўжо набраныя людзі, і я падкрэслю, што гэта будуць людзі, якія знаходзяцца не ў Беларусі і маюць дакументы еўрапейскія. Спадарня Паліна, вось калі казаць увогуле пра тое, што патрэбна былым палітвязням, якая патрэбная падтрымка з боку беларусаў на эміграцыі, вы ўжо трошачкі больш за год, як знаходзіцеся на свабодзе, вось са свайго досведу, раскажыце, што мы маглі б зрабіць для вас, для іншых былых палітвязняў?
Ну, вы, як журналісты, вы можете распаўсюдзіць гэтую інфармацыю. Дзякую вам за гэта. Што могуць беларусы для беларусаў зрабіць? Канешне, гэта падтрымка адзін аднаго. Самую першую чаргу, якіх бы поглядаў мы не прытрымліваліся, ідэалогій, але у нас адна задача – гэта вызваленне Беларусі. І вось вакол гэтай задачы мы мусім гуртавацца і падтрымліваць адзін аднаго. Гэта самае галоўнае. Калі гаварыць пра палітвязняў, то ведаем, што вось калі ну, вось гэтыя групы, калі выкідваюць іх з Беларусі, выгнанне, па сутнасці, адбываецца, у людзей найперш паўстаюць ну, самыя такія базавыя патрэбы, гэта і статус легальны, гэта дакументы, гэта таксама, калі на першы час ёсць жытло, ёсць нейкая ежа, то трэба паспець яшчэ і ўладкавацца на нейкую працу. І вось пытанне наконт тых палітвязняў, якія прайшлі. Вось вы ўжо згадалі, што найперш у групу будуць трапляць тыя, хто ўжо мае еўрапейскія дакументы. Напэўна, гэта трэба для таго, каб ну, не было лагістычных праблемаў. Наколькі палітвязні, которые развязваюць свае базавыя патрэбы ў жытле, ў дакументах, у працы, наколькі яны застаюцца на сувязі? Ці можаце падзяліцца сваімі ўражаннямі, альбо людзі як бы ну, сыходзяць, уладкоўваюць жыццё і жывуць далей? Як па вашых адчуваннях? Ну, я не магу сказаць за ўсіх палітвязняў, але тых, каго я ведаю, канешне, гэтыя людзі адзін аднаго не губляюць з поля зроку і падтрымліваюць, і штосьці разам робяць. Мы бачым, што вось калі рэжым Лукашэнкі пачаў выкідаць, трошкі, ну, каля года таму, так? Вось. І што мы маем на гэты момант? Мы маем ужо шэлтары, дзе людзі могуць спыніцца. Мы маем даволі ўжо, в прынцыпе, адлажаную структуру і сустрэчы гэтых людзей, і аказаннем першых базавых такіх неабходных запатрабаванняў іхняе задавальнення. Вось. І я думаю, што з цягам часу гэта будзе ўсё развівацца, удасканалівацца, і гэта нармальны працэс. А вось гэты, выбачаюся, Віта, то вось гэты рэтрыт, вось гэты праект, які будзе ну, пілотна стартуе, ён разлічаны, наколькі я разумею, найперш на данаты людзей, альбо атрымалася знайсці нейкае дадатковае падтрыманне, скажем, у нейкіх фондаў салідарнасці, дапамогі палітвязням, ці ёсць нешта такое? Я яшчэ раз хочу падзякаваць вялікі Наталі Калегавай, бо як бы значную частку грашовую яна рабіла менавіта за свае, са сваіх сродкаў. Гэта фантастычнае такое мецэнацтва, вельмі рэдка ў наш час, я хочу падкрэсліць. Вось. Таксама на дадзены момант сабрана ўжо каля 9 000 данатаў на гэты рэтрыт. І асабліва хочу зазначыць, што пасля таго, як пайшла інфармацыя, менавіта, напрыклад, пасля публікацыі Будзьма, толькі пасля гэтага ўжо 3000 было сабрана за 2 дні. То бок людзі падтрымліваюць, і я хочу сказаць, што гэта не будуць нейкі выключна вось адны і тыя ж людзі на гэтых рэтрытах. Сёння ты данаціш, заўтра ты сам можаш паехаць, таму гэта адкрыты праект, ён будзе працягвацца. Плануецца, што гэта будуць не толькі жанчыны, і мужчыны таксама, і з сем'ямі. Мы, беларусы, мы будзем вучыцца, як гэта рабіць, як праходзіць рэпрэсіі і таксама як пазбаўляцца ад негатыўнага досведу гэтых рэпрэсій. Спадарня Паліна, вы таксама ў сваім фэйсбуку нядаўна напісалі дастаткова такі вялікі тэкст, у якім нагадалі пра існаванне 411 артыкулу крымінальнага кодекса ў Беларусі. Мы ведаем, што вас нават 4 разы спрабавалі праз гэтае пекла, каб вы прайшлі, то бок гэта дадаванне чарговага тэрміну палітвязням, якія знаходзяцца ўжо ў засценках. Цяпер, паводле інфармацыі праваабаронцаў, прынамсі супраць 81 палітвязня увогуле рэжым скарыстаў такога кшталту артыкул. І вы звяртаеце ўвагу, што такой практыкі няма не толькі ў нармальным цывілізаваным свеце, але нават у Расіі, у спонсары рэжыму Лукашэнкі, нават там да такога не дадумаліся. Як вы тлумачылі сабе, чаму рэжым як бы увёў такую практыку? Ці гэта, не ведаю, нейкі асабісты садызм узурпатара? З чаго гэта бярэцца? Ну, гэты артыкул, гэта спадчына яшчэ Савецкага Саюза, вось гэтых сталінскіх троек. Ён быў і да 20-го года,
у сваім артыкуле я падкрэсліла, што першыя выпадкі гэта яшчэ пасля 10-го года, калі артыкул выкарыстаўся супраць Дмітра Ташкевіча і Міколы Дзядка. Першы прыклад сістэматычнага прымянення гэтага артыкула быў на палізняволеным Міхаіле Жамчужным. Ну, а 20-й год ён стаў проста ўжо нормай пасля 20-го года, і ён ужываецца менавіта як інструмент, замена такая вось, вельмі такая ізуверская замена пажыццёвага зняволення для палітычных зняволеных. Канешне, чаму ён ужываецца, чаму менавіта так, ён ужываецца, я падкрэслю, не толькі да дачынення да палітзняволеных, а і да звычайных зняволеных ён таксама ужываецца. Таксама, як і 174 артыкул, якога, напрыклад, няма ў той жа Расіі. То бок гэта паказвае, наколькі рэжым Лукашэнкі апярэдзіў, скажам так, Расію ў вось гэтым катаванні, генацыдзе. Нават Расію ён апярэдзіў. Садызм, безумоўна, нават калі мы адчынім падручнік нейкі па псіхіятрыі і прачытаем дыягноз Лукашэнкі мазаічна псіхапатыя, то садызм гэта неад'емная частка гэтай хваробы. І Лукашенко, маючы мажлівасць, канешне, ён гэта рэалізуе на людзях, якія выступілі супраць яго. Да, безумоўна. Гэта трэба, крыніца гэтага ў псіхічных адхіленнях Лукашэнкі. Яшчэ на тэму, якую хацеў бы сёння з вами абмеркаваць адносна навінаў і працэсу перамоваў паміж Вашынгтонам і рэжымам Лукашэнкі. Вось вядома, што прэзідэнт ЗША выступіў з новай заявай, у якой назваў Лукашэнку прэзідэнтам і асабіста запрасіў яго наведаць ЗША. Давайце разам паслухаем, што сказаў Дональд Трамп, што ён напісаў. На мінулым тыдні мой пасланнік у Беларусі Джон Коул пасля перамоваў з вельмі паважаным прэзідэнтам Александрам Лукашэнкам дамогся вызвалення яшчэ 250 палітычных зняволеных. Такім чынам, агульная колькасць вязняў, ласкава вызваленых прэзідэнтам Лукашэнкам, з мінулага траўня складае значна больш як 500 чалавек. Я хацеў бы выказаць сваю самую цёплую падзяку прэзідэнту за гэты ўчынак і з нецярпеннем чакаю сустрэчы з ім на наступным пасяджэнні Рады міру. Прэзідэнт Дональд Джей Трамп. Спадарня Паліна, мы ведаем, што вас таксама вызвалілі з засценкаў акурат вось у той самы час, калі амерыканская адміністрацыя пачынала ўжо гэтыя інтэнсіўныя перамовы з Лукашэнкам. Я хацеў вас запытаць, на вашу думку, што б вы дарадзілі амерыканскім уладам і як паводзіцца з Лукашэнкам, што рабіць у гэтай сітуацыі, калі з аднаго боку вось ёсць лёсы канкрэтных людзей і Лукашэнка іх утрымлівае як закладнікаў, маніпулюе гэтым, ну але з іншага боку таксама што рабіць афіцыйнаму Вашынгтону ў дачыненнях з Менскам? Ну, тут нельга даць адназначнага адказу. Канешне, і я, і все мы радуемся, што хоць такім чынам, але людзі вызваляюцца з гэтых засценкаў, з гэтага жаху. Але з іншага боку, у тым фармаце, у якім зараз адбываюцца гэтыя перамовы, з майго пункту гледжання гэта тупік. Таму што няма патрабавання мараторыя поўнага спынення рэпрэсіяў і ненабірання новых закладнікаў. Што ўжо Кол заўважыў нарэшце, так, пасля некалькіх сустрэчаў з Лукашэнкам, што мы 10 вызваляем, а ён новых 10 саджае. Ну, ён не 10 саджае, ён саджае 100. Вось, і добра, калі вось гэтае пытанне, яно будзе ўзнятае, што вызваленне, гэта значыць поўнае спыненне рэпрэсій і не з'яўленне новых закладнікаў. Тады гэта будзе насамрэч вызвалення. Ну, а тое, што зараз адбываецца, гэта тупік, гэта толькі дае разуменне Лукашэнку, што ён абсалютна правільна паступае. Зноў жа, гэта не першы захоп закладнікаў, гэта адбываецца больш за 20 год. Больш за 20 год Лукашенко гандлюе, абменьвае закладнікаў у абмен на санкцыі. Ну, на жаль, тое, што вот зараз адбываецца, гэта толькі заахвочвае Лукашэнку працягваць гэтую палітыку захопа закладнікаў. То бок тэрарыст атрымлівае $1 мільён і верталёт, чаму б яму не захопліваць новых закладнікаў? Зноў жа мы бачым розныя шляхі. Мы бачым, што узбуджаная
крымінальная справа па фактах злачынства рэжыму Лукашэнкі супраць чалавечнасці. Таму гэта як бы новы фактар, і я спадзяюся, што ён будзе адыгрываць ролю, што Лукашенко не будзе, хаця Трамп і называе яго паважаным прэзідэнтам, але хто будзе прэзідэнтам Беларусі і ці будзе ў Беларусі ўвогуле прэзідэнт, гэта вырашаць толькі беларускаму народу. Ну, а Трамп ён сустракаецца са стракатай публікай, любіць квіцістыя выразы. Ну, і тут можа быць такая гульня таксама, каб выцягнуць Лукашэнку у зону юрысдыкцыі міжнароднага крымінальнага суду.